Пра якія пагрозы і дамоўленасці кажа Лукашенка, дзе і як выступае яго малодшы сын Мікалай, а таксама пра што хлусіць былы міністр. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. У гонар учорашняга праўладнага свята ў Мінску прайшоў вялікі канцэрт. Там было ўсё. Музыкальны нумар Мікалая Лукашэнкі, пагрозы і намёкі ад яго бацькі, а таксама спецыяльны падарунак Наталлі Эйсман свайму улюбёнаму начальніку. Але пра ўсё па парадку. Пачаўся гэты шабаш з выканання гімна і вялікай прамовы Лукашэнкі. Дарэчы, падчас гімна ён чамусьці трымаў руку не на сэрца, а на жываце. Такая дробная, але вясёлая дэталь. А ў сваім амаль 30-хвілінным выступе Лукашенка нагаварыў і пра Беларусь, і пра Украіну, і ўвогуле пра ўсё на свеце. Так, напрыклад, ён заявіў, што дапамагаў сваім эміграваўшым апанентам. Наши беглые, которые уже поняли, что их там не ждут и не ждали, ищут выхода из создавшегося положения. Заметьте, мы никого не выгоняли, мы никого не вытесняли. Зная о своих деяниях, они уехали сами. Я уже не единожды говорил, некоторые из них, которые себя считают не то лидерами, не то лидерками, меня просили, чтобы я им помог. И я им помогал. Я пока об этом не говорю. Придет время, мы не просто скажем, но и покажем. Пасля Лукашенко ў чарговы раз папалохаў прысутных узброеным нападам злой апозіцыі. Не сбрасывают они со счетов и вооруженного нападения на Беларусь. Именно, как спецслужбы Запада говорят, наши будут бороться за власть здесь. Но мы понимаем, как это бывает. Впереди идут оголтелые из рядов наших, а следующие не наши. Мы это видели в 2020 году, правда не получилось. Не сбрасывают они со счетов. И сегодня готовят хоругви, готовят целые полки. Але далей весялей, бо Лукашенко заявіў, што зараз зачытае сакрэтны дакумент, што тут жа і зрабіў. У гэты раз ужо папалохаўшы сваіх паплечнікаў нападам украінцаў. Затым жа прагучала вельмі цікавая заява, прысвечаная расійскім беспілотнікам, якія лятаюць над нашай зямлёй. Проста паслухайце самі. Мы договорились по каналам с украинцами, что мы не будем в средствах массовой информации подсвечивать факты залета беспилотников и российских, и украинских на нашу территорию. Почему это происходит? Потому что и те, и другие плохо управляют этими беспилотниками, во-первых, новые для них, а во-вторых, работают системы радиоэлектронной борьбы, которые сбивают с курса беспилотники. И один из них мы нашли аж под Бобруйском, в центре Беларуси. И это были украинские беспилотники, а не российские. Хотя и с другой стороны бывает. Мы договорились. Але скончылася ўсё класічна. Ва ўсім вінаватыя амерыканцы, але ў нас ёсць ядзерная зброя і Расія. Таму, калі нехта сунецца, то кепска будзе усім. Но я хочу просто в связи с этим предупредить наших противников, наших соперников и тех, кто не понимает еще. Не надо этого делать. Это пойдет не на пользу не только региону Европы, но и всей планете. Нападение на Беларусь, запомните это Третья мировая война. Поэтому ни в коем случае ни украинцам, ни россиянам, они это прекрасно понимают, ни американцам, которые хотят отсидеться за океаном, этого делать нельзя. Увогуле, сэнс гэтых прамоваў вельмі просты, бо гэта фактычна пачатак лукашэнкаўскай перадвыбарчай кампаніі. Бліжэйшыя месяцы гэта ўсё будзе паўтарацца ў той ці іншай форме ўсё часцей і часцей. Маўляў, вакол ворагі, на нас усе ціснуць, але я абяцаю, што ўсё будзе окей. Бо звярніце ўвагу, ніякага пазітыву ў прамове не было. Лукашенка нічога не гаварыў пра дасягненні ці нешта такое, толькі запалохаванні, запалохаванні і яшчэ раз запалохаванні. Прасцей кажучы, ён зноў асядлаў свайго любімага канька, тыпу «са мной цяжка, але без мяне будзе яшчэ горш». І кропка. Пасля Лукашэнкі на сцэну нечакана выйшаў яго малодшы сын Мікалай, які выканаў кампазіцыю за раялем.
Напрыканцы прэс-сакратарка Лукашэнкі Наталья Эйсмонт, як і яе начальнік, таксама ўзялася за старое і вярнулася да ідэі пра дыктатуру як галоўны беларускі брэнд. Яна павіншавала свайго боса песняй на верш яго малдаўскага прыхільніка. Праўда, цікава, што арыгінал Эйсмонт вырашыла трошкі дапрацаваць. Яна выкінула адтуль радкі пра ўзрост Лукашэнкі, а таксама мацюкі. Александр Григорьевич, простите, баллада о диктаторе. И стоит он, как гладиатор, заслонивший родину грудью, а враги верещат диктатор и брызжут слюной, как ртутью. Шакуючыя кадры, як выглядае чалавек пасля 3,5 гадоў у лукашэнкаўскай турме. Цяпер прапаганда анансавала чарговы сюжэт пра замах на Лукашэнку, які так і не адбыўся. Яго галоўны ўдзельнік — гэта юрыст з амерыканскім грамадзянствам Юрый Зянковіч. Яго разам з палітолагам Александром Фядутам і палітыкам Рыгорам Кастусёвым затрымалі вясной 21 года, а пасля асудзілі на 11 гадоў. Вось так выглядаў Зянковіч да свайго затрымання, і вось так ён выглядае цяпер. Вядома, што яму за кратамі прыходзіцца няпроста, і ў бабруйскай калоніі нумар 2 ён трапіў пад прэсінг. Адміністрацыя калоніі прымушала Зянковіча выносіць вёдры з экскрэментамі і мыць прыбіральню, што для вязня недапушчальна, бо пагадзіцца на такое значыць аўтаматычна атрымаць так званы паніжаны статус. І калі Зянковіч чакана адмовіўся, яго адправілі ў ШИЗА, дзе ён абвяшчаў галадоўку. Але на гэтым пакуты не скончыліся, бо ў снежні 22 года Зянковічу дадалі яшчэ паўгода тэрміну па справе аб абразе прадстаўніка ўлады. Яшчэ праз нейкі час яго перавялі на турэмны рэжым у магілёўскую турму нумар 4, а зусім нядаўна ў гэтым жніўні Зянковіча судзілі яшчэ і за непадпарадкаванне адміністрацыі, але невядома, ці дадалі нейкі тэрмін. Што будзе пасля прэзідэнцкіх выбараў 2025 года? Беларускія ўлады намякаюць, што рыхтуюць чарговыя змены ў заканадаўстве. Ігор Карпенка, пераемнік Лідзіі Ярмошынай на чале Цэнтрвыбаркама, кажа, што пасля выбараў магчымыя чарговыя перамены ў законах, якія рэгулююць выбарчы працэс. Што канкрэтна хочуць памяняць Лукашэнка і яго чыноўнікі, пакуль невядома, але агульная ідэя ясная ўжо загадзя. Верагодней за ўсё чыноўнікі яшчэ больш хочуць падкруціць гайкі так, каб да выбараў маглі дапускацца толькі максімальна бяскрыўдныя і лаяльныя да сістэмы персанажы. Логіка зразумелая, бо 20-й год напалохаў лукашэнкаўцаў усур'ёз і надоўга, і цяпер ніякіх сапраўдных апазіцыйных кандыдатаў на выбарах не будзе, нават выпадковых, як было з Ціханаўскай. Як у Беларусі знікае беларуская мова? Гэтым пытаннем задаліся журналісты Еўраньюз і прыйшлі да сумных высноваў. У публікацыі прыводзяцца страшныя лічбы. Так, у 94 годзе на беларускай мове навучаліся 40% вучняў. Цяпер жа адукацыю народнай мове атрымліваюць усяго толькі 9%. Акрамя таго, у Беларусі прарастае ўсё больш і больш рознага роду прарасійскіх арганізацый. У той жа час, як беларускія некамерцыйныя арганізацыі суполкі былі разгромленыя ўладамі падчас палітычных рэпрэсій. Высновы невясёлыя. Фактычна, цяпер у Беларусі адбываецца тое, што Масква рыхтавала для Украіны. Татальная русіфікацыя, пазбаўленне ад сваёй культуры і нацыянальнай ідэнтычнасці і замена беларускасці рускім светам. Спецслужбы заняліся педагогамі. Цяпер па ўсёй Беларусі выкладчыкаў пачынаюць выклікаць у КДБ. Прычына наступная. Нядаўна сілавікі прызналі экстрэмісцкім фарміраваннем праект пад назвай «Адукаванка», які аб'ядноўваў людзей, звязаных з адукацыяй. Удзельнікі абмяркоўвалі ўрокі, падыходы да заняткаў і новыя методыкі выкладання прадметаў. Цяпер настаўнікаў, якіх заўважылі ў чаце праекта, цягаюць на допыты. Ёсць інфармацыя, што некаторых нават затрымалі. Ці будуць саджаць педагогаў, пакуль незразумела, але чакаць можна ўсяго чаго заўгодна. Згадаем сумны кейс з дапамогай палітвязням. Прызнаўшы суполку экстрэмісцкай, сілавікі адразу правялі аблаву на неабыякавых беларусаў, а цяпер затрыманых судзяць і караюць рэальнымі тэрмінамі ў калоніі. У Магілёве хлопец няўдачна ўпаў проста ў сваёй кватэры і загінуў. Сваякі, якія пачулі шум з кухні, убачылі юнака на падлозе з ножкай савецкай табурэткі ў жываце. Хуткая выратаваць хлопца не змагла, ён сканаў ад моцнай страты крыві. Прычым у момант трагедыі юнак быў абсалютна цвярозы, проста вось так страшна не пашанцавала.
Кавун нарабіў праблем. У Гродні дарослы мужчына разлаваўся, што кавун аказаўся нясмачным і вырашыў адразу яго выкінуць, але не ў сметніцу, а на вуліцу, проста з вакна 9-го паверха. У выніку гэта скончылася крымінальнай справай і міліцыі, бо кавун прызямліўся роўненька на машыну, якая стаяла ў двары дома. Цяпер мужчыну вінавацяць у хуліганстве. Акрамя таго, яму прыйдзецца сплаціць як мінімум 1500 рублёў за памяты кавуном капот аўто. А ў Калінкавічах на дзень народнага адзінства з'елі дзяржаўны сцяг. Торт, які выглядаў вось так, вырабілі на мясцовым малочным камбінаце. Там жа яго пасля і з'елі самі работнікі. Дзіўна, але абышлося без сілавікоў, і за здзек з дзяржаўных сімвалаў нікога не затрымалі і не пасадзілі. Нахабная хлусня ідэолага Лукашэнкі. Былы міністр інфармацыі Уладзімір Пярцоў на 5-й год рэпрэсій раптам заявіў, што дзяржава не праводзіць карных мераў у дачыненні да сваіх апанентаў. Замест каментароў проста нагадаем чыноўніку факты, бо непасрэдна ў бытнасць Пярцова міністрам былі разгромленыя ўсе незалежныя беларускія медыа, а дзясяткі журналістаў кінутыя ў турмы. Дарэчы, сам Пярцоў нядаўна заяўляў, што толькі за 23 год у Беларусі заблакавалі больш за 3000 рэсурсаў, многія з якіх якраз альтэрнатыўныя крыніцы інфармацыі. І гэтая машына не спыняецца і па сённяшні дзень. Вогненныя беларускія аўтобусы больш не хочуць купляць самыя галоўныя кліенты. Продаж пасажырскіх мазаў у Расію заўважна прасеў у жніўні гэтага года. За месяц расіяне купілі ўсяго толькі 5 аўтобусаў. Для параўнання, год таму за той жа жнівень прадалі больш за 100 мазаў, то бок падзення ажно ў 20 разоў. За першыя 8 месяцаў гэтага года ў Расію прадалі 328 аўтобусаў. І гэта ўдвая менш, чым за той жа перыяд летась. Што канкрэтна стала прычынай такіх праблем, невядома, але ж апошнім часам аўтобусы МАЗ рэгулярна трапляюць у навіны, бо гараць проста падчас руху на вуліцах расійскіх і беларускіх гарадоў. Таксама расіяне скардзіліся на праблемы з кандыцыянерамі, каробкамі перадач і пастаўкамі аўтазапчастак для МАЗаў. Праўда, Лукашенка хутка знайшоў вінаватых ва ўсіх праблемах. Ён намякаў, што інцыдэнты з МАЗамі – гэта інтрыгі канкурэнтаў. Няспынна ідуць суды за падзеі 2020 года. У Брэсце за ўдзел у паслявыбарчых пратэстах асудзілі яшчэ 5 чалавек. Усе атрымалі рэальныя тэрміны ад года да 2 гадоў калоніі. Двое засуджаных ужо немаладыя муж і жонка Ганна і Геннадзь Васілюкі. Адметнасць у тым, што Геннадзь і так ужо знаходзіцца за кратамі. Яго схапілі за 3 лайкі ў аднакласніках. Гэта прызналі паклёпам на Лукашэнку і асудзілі мужчыну на 1,5 года калоніі. Цяпер мужчыну дакінулі яшчэ столькі ж, а яго жонку асудзілі на год калоніі. Прычым гэта ўжо 8-я група пратэстоўцаў, асуджаная ў Брэсце за вулічную акцыю 10 жніўня 2020 года. Папярэдні прысуд быў агучаны некалькі дзён таму. Тады былі асуджаныя 11 чалавек. Кацяня складанага лёсу знайшло гаспадароў. У Гродні на аўтасервіс прыгналі машыну, але пад капотам раптам знайшлі маленькае кацяня, якое праехала гэткім чынам праз увесь горад больш за 10 кіламетраў. Цяпер стала вядома, што малому знайшлі дом. Убачыўшы публікацыю пра кацяня падарожніка, мясцовая жыхарка вырашыла забраць яго да сябе. Вось такія навіны серады. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. Сустрэнемся завтра.